Кім ёсць Давід? Дзіця, якое атрымала ўдар ад Бога такую вялікую ролю. Знішчыць вялікіх галіяфаў, што знаходзіцца ўнутры. Не зрынуць нашу бацькоўскую ўладу вырашаць аб ім і за яго. Ён паказаў нам, што ўзрастаў і быў менавіта такім, якім Богу быў патрэбны. Ён знівеліраваў наша права жадаць дзіцяці, якое было б для нас, таму што ён быў толькі для Бога. Ён знішчыў жаданне тых, хто шукаў у ім сына суцяшэння, які прымусіў бы нас забыць боль і смутак па Марыі, Грацыі і Летыцыі. Ён разбурыў давер да статыстыкі, паводле якой мы мелі такія ж самыя шансы, што і астатнія нарадзіць здаровае дзіця. Ён выкрыў магічную веру тых, хто лічыць, што ведае Бога, а потым чакае, што ён будзе для іх аўтаматам з цукеркамі. Ён паказаў, што Бог чыніць цуды, але не паводле нашай абмежаванай логікі, таму што Бог большы за нашыя жаданні. Ён скрэсліў ідэю тых, хто не шукае ў Богу збаўлення душы, а толькі выратаванне цела. Усіх, хто просіць у Бога шчаслівага і лёгкага жыцця, зусім не падобнага на крыжовы шлях, які пакінуў нам Езус. Давід, такі маленькі, з моцай супрацьпаставіўся нашым ідалам і закрычаў у твар тым, хто не хацеў бачыць. Ён прымусіў многіх збегчы, каб толькі не прызнаць, што іх перамаглі. А я, в сваю чаргу, дзякую Богу за тое, што мяне перамог маленькі Давід. Я дзякую Богу, што Галіяф, які быў ува мне, цяпер нарэшце памёр, дзякуючы Давіду. Ніхто не змог пераканаць мяне, што тое, што адбывалася з намі, было няшчасцем, якое вынікала з таго, што мы аддаліліся ад Бога, можа, нават несвядома. Я дзякую Богу, таму што мой Галіяф нарэшце памёр, і мае вочы могуць глядзець далей і ісці за Богам без страху, быць такой, якая я ёсць. Кяра, 12 сакавіка 2010 года.